У эфіры радыётэатр плюс. Прапануем вашай увазе радыёспектакль «Отель Танатос Палац» паводле аповесці Андре Маруа. Аўтар інсцэніроўкі Анатоль Залеўскі, рэжысёр Марына Троіцкая. Ролі выконваюць народная артыстка Рэспублікі Беларусь Зінаіда Браварская, артысты Владимир Бузук, Абрам Новосельскі, Иван Леснеўскі, Владимир Боголюбскі. Запіс 1968 года. Что за акциями компании «Спил»? 59 с сверкою. А ты, кот? 28. Раздрынь. Курс акций упал на 20%. И знаходятся ж дурни, якія не вераць, сцвярджаюць, што гэта не крызіс. Яшчэ аднаму не пашанцавала. Тым горш для яго. Я купляў гэтыя акцыі по $120. $53 страты на кожнай. Так, гэта конец. Пачынаць усё спачатку. Гэта магчыма, калі б Фані праявіла цярплівасць і мужнасць, але ў яе няма літасці. Яна кінула мяне аднаго. Грошей засталося $600. Нават меней. Можна пражыць месяцы 2-3. А потым упасці з 20-го паверха. Колькі секунд? 3-4. Кроў на асфальце і раструшчанае цела. А калі адразу не памрэш? Серая пошта. Отель Танатос Палац, Нью-Мексико. Дзіўны адрес. Хто мне можа адтуль пісаць? Отель Танатос Палац. Директор Генри Берстекер. Дорогі пан Манье, мы сёння звяртаемся да вас не выпадкова, а маючы пэўнай звесткі аб вас. У нас есть подстава спадзявацца, што наши паслугі могуць вам спатрэбіцца. Вы не могли, вядома, не заўважыць, што ў жыцці нават самага мужнага чалавека складаюцца часам такія
фатальныя акалічнасці, з якімі нельга змагацца, і тады прыходзіць думка аб смерці як аб жаданым ратунку. Заплюшчыць вочы, заснуць, каб ніколі больш не прачынацца, не чуць ні пытанняў, ні папрокаў. Многие из нас имели такое жаданне, марили об гэтым. Однако так бывает подай, что зусім. Люди не отваживаются оборвать таких покут, и это зусім зразумела, коли вспоминаешь тых, кто пробовал это зрабіць. Большасць самагубстваў канчаюцца страшэнна неўдала. Адзін хацеў пусціць сабе кулю ў лоб, а зачапіў зрокавы нерв і аслеп. Другі, жадаючы навекі заснуць, выпіў снатворнага, але памыліўся дозай і прачнуўся дні праз 3 паралізаваны, без памяти, с хворобой мозгу. Самогубство – это мастацтво. Але разом з тым, по самой сваёй прыродзе, яно не дазваляе чалавеку набыць належны вопыт. Маючы гэтакі вопыт, дарагі пан Манье, і спадзяючыся, што закранутая намі праблема вас зацікавіць, мы гатовы прапанаваць вам свае паслугі. З'яўляючыся ўладальнікамі атэля, які знаходзіцца на граніцы Злучаных Штатаў Мексікі і пазбаўлены афіцыйнага кантролю дакучлівых прыватных візітаў, дзякуючы пустэльнаму характару мясцовасці, мы прыйшлі да пераканання, што наш абавязак памагаць чалавецтву і тым з нашых братоў, хто па сур'ёзных і няўхільных прычынах хацеў бы разлічыцца з жыццём. Мы даём спосаб выканаць гэта без пакут. И осмелимся стверджать без всякой рызыки. У отеле «Танатос Палац» смерть споткай вас у сне, деликатно и без болю. Тэхнічная спрактыкаванасць, набытая нами за 15 гадоў бесперапыннага старання. Толькі за апошні год мы абслужылі больш за 2000 кліентаў, дазваляе нам гарантаваць і надзейнасць ужытай дазіроўкі, і хуткі вынік. Дададзім таксама яшчэ кліентаў, якіх мучыць сумнення або перакананні рэлігійнага характару. Пры дапамозе вынайдзенага намі адмысловага метаду мы вызваляем іх ад усякай маральнай адказнасці. Мы добра ведаем, што большасць нашых кліентаў абмежавана ў сродках, і таму мы давялі расцэнкі Танатоса да мінімуму. Каб пасяліцца, у нас хопіць $300, якія ўносяцца адразу. Гэты невялікі ўзнос вызваляе вас ад далейшых затрат на ўвесь час, пакуль вы будзеце ў нас. Але працягласць гэтага часу не павінна быць вам вядома. Узнос пакрые выдаткі па самой аперацыі, по пахаванню и по нагляду за могилой. Таксама важно додать, что Танатос находится на лоне природы в цудоўнай мясцовасці.
мае 4 тэнісныя корты, пляцоўку для гульні ў гольф і вялізны басейн для плавання. Кліентура атэля складаецца з асоб мужчынскага і жаночага полу і амаль уся належыць да высокіх і вытанчаных слаёў грамадства. Сацыяльная згода, якая пануе ў нашым атэлі, памножаная на незвычайнасць сітуацыі, надае адпачынку ў ім ні з чым не параўнаную прывабнасць. Пасажыраў, што едуць да нас, просім выходзіць на станцыі Дэмінг, дзе іх чакае спецыяльны аўтобус атэля. Аб прыездзе просім паведаміць загадзя за 2 дні наперад письмом або телеграфом. Наш телеграфный адрес: Танатос Палац, Нью-Мексико, директору Берстекеру. Танатос Палац, Нью-Мексико, директору Берстекеру. Танатос, сэр? Так. Давайте ваш чемодан. А чий багаж там уже лежить? А вы не бачите? Тых 2 молоденьких блондинок. Няўжо і гэтыя мілыя дзяўчынкі прыехалі сюды паміраць? Вы давно працуеце шафёрам, Танатос? 3 гады. Дзіўная, відаць, работа. Дзіўная? Чаму дзіўная? Я ваджу аўтобус, што ж тут дзіўнага? Скажите, ваши пассажиры коли-небудзь вяртаюцца? Не часто. Але гэта бывае. Вось, напрыклад, я. Вы? Сапраўды? Вы приехали сюда як клиент? Вот что, мистер. Девчата сели, поедем. Я взялся за работу не для того, каб вы у мяне распытывали. Сэр, прошу вас заполнить гэтыя картки. Просьба дакладна записать дату и месяц свайго нараджэння, а таксама прозвішча асоб, якім трэба паведаміць у выпадку няшчаснага здарэння. Просьба назваць адрасы сваякоў ці сяброў, самае меншае 2, і абавязкова перапісаць ад рукі на роднай мове наступную заяву. Форма А. Я, ниже подписаны, будучи при своим розуме и твердой памяти, стверджаю и сведчу, что сам добраахвотна расстаюся з жыццём, а таму здымаю цалкам з дырэкцыі служачых атэля Танатос Палац усякую адказнасць, калі са мною што здарыцца. Калі со мною что здарыцца. Вось тут подпишите, сэр. Жан Манье. Дякую, сэр. А гэта
гэтыя мілыя дзяўчаткі. Яны таксама перапісваюць форму А. О, мистер Манье, рад вас бачить. Вітаю вас в отелі Танатос Палац. Заходьте, пожалуйста. Гэта ваш отель? Не, сэр, гэта уласнасць акцыянернага таварыства, але ідэя сапраўды моя. І я прызначаны яго дырэктарам пажыццёва. А як вам удаецца пазбегнуць непрыемнасці ад мясцовых улад? Непрыемнасці? Але ж мы не робім нічога, што супярэчыла б звычайным абавязкам гаспадароў атэля. Мы даём нашим кліентам тое, што яны хочуць. Зрэшты, пан Манье, ніякіх мясцовых улад тут няма. Няма. Эта тэрыторыя так дрэнна размежавана, што ніхто дакладна не ведае, каму яна належыць. Мексіцы ці Злучаным Штатам. Доўгі час гэта плато лічылася недаступным. Сігару, прашу. Дякую. Вось існуе легенда, што некалькі стагоддзяў таму назад сюды ўцяклі рэшткі аднаго індзейскага племені, каб памерці разам, ратуючыся ад еўрапейцаў. І тутэйшыя жыхары кажуць, што іх душы вартавалі калісьці гару, не дазваляючы нікому падняцца. З гэтай прычыны нам і ўдалося купіць тут зямлю па сходнай цане, каб жыць вольна і незалежна. А сем'і вашых кліентаў не падавалі на вас у суд? Падаваць на нас у суд? Боже праведны, за што? Хто нас можа судзіць? Наадварот, сэр, сем'і нашых кліентаў рады, што нам без усякага скандалу удаецца вызваліць іх ад праблем делікатных і часам вельмі пакутлівых. Не, сэр, мы ўсё гэта робім хораша, карэктна. Нашы кліенты і нашы лепшыя сябры. Віскі, кока-колу, як сказаць? Не, дякую. Можа, вы жадаеце паглядзець свой пакой? Калі вы не супраць, мы вас змесцім у нумар 113. Спадзяюся, вы не верыце ў прыкметы? Ніколькі. Ну, вось і добра. Але я выхаваны ў строгіх рэлігійных правілах. І шчыра прызнаюся, думка аб самагубстве мяне трывожыць. Ну што вы, сэр, якое самагубства? Аб гэтым і гаворкі быць не можа. А што да $300, калі ласка, сэр, дайце іх па дарозе нашаму касіру, кабінет яго побач з маім. Слуга прывядзе вас у нумар 113. Калі у вас вечэра? У 8:30, сэр. Я сустрэну вас у салоне. Да вечара, містер... Берстекер. Містер Берстекер. Мистер Манье, я вас шукаў. Паколькі вы адзін, я падумаў,
Ці не будзе вам прыемна павячэраць у кампаніі з адной нашай кліенткай, миссис Кларой Кирпишов? Я приехал сюда не для того, как вести светское житье. Я разумею. Але все равно. Можете вы мне показать эту даму, не знакомича с ею? Вядома, панна Е. Миссис Кирбишоу, вон тая молодая женщина в белом платье, что сядзіць каля піяніна і гартае часопіс. Мне не верится, каб яе выгляд кому-небудзь не спадабаўся. Хутчэй наадварот. Это на редкость приемная дама, добро выхованная, интеллигентная, с аристократичной душой. Миссис Кирбишоу и сапраўды вельмі прыгожая жанчына. Темные волосы, локоны свисают аж до плеч, высокий лоб, очи разумные, темные, мягкие. Неужели миссис Кирбишоу? Мистер Берстекер, что хіба и гэтая дама приехала до вас, як и я, с той же мэтай? Вядома. Вядома. Коли так, познайомьте меня. Мы провели с вами цудоўны вечер. А як трапілі сюды вы? Як і многі. Я вийшла замуж за чоловіка багатого, доброго по натурі, але я не любила його. Покинувши його півгода тому, я виїхала у Європу з одним вельми привабним і цинічним молодим письменником. Я з ним зустрілася у Нью-Йорку. Я думала, что ён женится со мной, як толькі я атрымаю развод. Але апынуўшыся ў Англіі, ён даў мне зразумець, што я ему надакучыла і не патрэбна. Зневажаная, пакрыўджаная яго жорсткасцю, я паспрабавала растлумачыць яму, што дзеля яго я ахвяравала ўсім, трапіла ў жудаснае становішча. Тады ён сказаў мне: «Клара, вы жанчына мінулага стагоддзя. Каб я падазраваў гэта, я не звязаўся б з вами, не забраў бы вас ад мужа і дзяцей, мілая моя. Вам трэба вярнуцца, ваше прызванне, мець кучу дзяцей і няньчыць іх». Тады я ухапілася за апошнюю надзею угаварыць свайго мужа, Нормана Кірбішова, каб той узяў мяне назад. Я была ўпэўнена, што я здолею крануць яго сэрца і дабіцца свайго. Аднак Норман, акружаны варожай мне зграяй сваякоў і кампаньёнаў, быў неумольны. Пасля некалькіх пакутлівых і дарэмных спроб, даведзеныя да адчаю, аднойчы раніцай я знайшла ў сваёй паштовай скрынцы праспект атэля «Танатос» і зразумела, што гэта адзіны спосаб хуткі і лёгкі вырвацца з той страшнай пасткі, у якую трапіла.
А вы не боитесь смерти? Вядома, баюся. Але яшчэ больш мяне пужае жыццё. Дасціпны адказ. Гора навучыць. Такое гора, як у мяне. А вы хочаце памерці толькі таму, што панізілася цана вашых акцый? Неужели вы не разумеете, что праз год, праз два, ну самое большее праз 3, калі у вас хопіць мужнасці жыць, вы все гэта забудзеце і, можа, нават вернеце свае страты? Мои страты не галоўная прычына. Гэта ж сапраўды не мела б значэння, калі б у маім жыцці захаваўся хоць які-небудзь сэнс. А я ўжо казаў вам, што ад мяне адмовілася жонка. У Францыі мяне няма ні блізкай радні, ні сяброў. І яшчэ, каб ужо да канца быць шчырым, скажу, я калісьці пакінуў сваю бацькаўшчыну праз адну вялікую няўдачу у каханні. За каго ж мне цяпер змагацца? Як за каго? За самога сябе. За тых, хто вас пакахае. А гэта ўсё будзе, абавязкова будзе на вашым шляху. Калі вы пераканаліся, што некаторыя жанчыны ў цяжкую для вас хвіліну паводзілі сябе агідна, не асуджайце несправядліва ўсіх. Вы сур'ёзна думаеце, што ёсць на свеце жанчына, я хочу сказаць, жанчыны, якіх я бы мог пакахаць, якія згадзіліся б некалькі гадоў жыць у галечы, у беднасці, у пастаянным змаганні. Я ў гэтым упэўнена. Ёсць жанчыны, якія любяць барацьбу, а ў беднаце знаходзяць нейкую романтычную асалоду. Напрыклад, я... Я только хотела сказать, что мне сдается, что нам треба вернуться в салон. А вы не думаете? Вы не думаете, что в эту ночь... О, не. Не. Вы ж только что приехали. А вы? А я тут уже 2 дня. Тогда я думаю, мы завтра сустрэнемся. Так. И зробим невеликую прогулку у гор. Доброй ночи. Доброй ночи. Доброй раніцы. Доброй раніцы. Я, здаецца, напужаў тых маладзенькіх дзяўчат. Яны разбегліся, убачыўшы мяне. Гэтыя дзяўчаты аўстрыйкі. Вельмі баязлівыя, яны расказалі мне сваю гісторыю. Цікава. Спадзяюся, вы мне пра іх раскажаце. Абавязкова.
Вы хоть трошки спали вночі? О, так. І доволі моцно. Ви ведаеце, мне здаецца, што гэты хітры Берстекер нам чагосьці падлівае на сон. Не думаю. Спал я нормально и прочнулся зусім здоровым и вельми счастливым. Давайте пойдем этой стежкой, и вы мне расскажете историю молоденьких австрийек. Вы тут будете моей Шахерезады. Так, але у нас не будзе 1001 ночи. У нас? Вы кажете, у нас? Дзяўчынкі гэтыя блізняты, дзве сястры. Яны разам выхоўваліся, і не было ў іх ніякіх блізкіх сяброў. У 18 год ім папаўся нейкі венгерец, арыстакрат, са знатнай сям'і, прыгожы, як анёл, і музыкальны, як цыган. І абедзве адразу страшэнна закахаліся ў яго. Праз некалькі месяцаў ён пасватаўся да аднае з сясцёр. Другая з адчаю паспрабавала утапіцца. Тады тая, якой граф Нікі зрабіў прапанову, вырашыла адмовіць яму. І сентыментальныя дзяўчынкі надумаліся памерці разам. А тут якраз падаспеў як мне, як вам, праспект атэля Танатос. Якое вар'яцтва! Яны ж маладыя і прыгожыя. Ну чаму ж ім не жыць у Амерыцы? Хіба на свеце мала добрых хлапцоў, якіх можна полюбіць? Трошкі цярплівасці, і ўсё наладзілася. Ну, сюды якраз і едуць тыя, у каго няма цярплівасці. Усе мы разважаем разумна, калі справа нас не датычыцца. Сказаў жа нехта. У кожнага хапае мужнасці, каб перажыць чужую бяду. Нам трэба вяртацца ў атэль. Так, мы доўга хадзілі па парку. Жаль. Хадзілі, абняўшыся. Клара. І ўсе гэта бачылі. І садоўнік, убачыўшы нас, адвярнуўся. Да чаго ўсё ж добра жыць на свеце. Дозвольте. Мистер Манье, заходьте, коли ласка. Віскі, сода, коктейль, бренді. Не, щиро дякую. Чим можу бути вам корисний? Корисний? От так, пан Берстекер. Во всякім разе, я спадзяюся. Тое, што я скажу, вас, напэўна, здзівіць. Слухаю вас. Перамена такая раптоўная. Але жыццё ёсць жыццё. Адным словом, я пришел сказать вам, что передумал. Я не хочу помирать. Вы это серьезно говорите, пан Манье? Я добро разумею, что вы полічите меня человеком непоследовным и нерашучим. Але ж яно зусім натуральна, что при новых обставинах меняются и наши жадания. Тыдзень тому назад
калі я атрымаў ваше пісьмо, я быў у адчаі, адчуваў сябе адзінокім. Мне здавалася тады, што няма ніякага сэнсу змагацца. Сёння ж усё пераіначылася. І гэта дзякуючы вам, пан Берстекер. Дзякуючы мне? Так, бо гэты цуд стварыла маладая асоба, з якой вы пасадзілі мяне за адзін стол. Миссис Кирби Шоу. Чароўная жанчына, пан Берстекер. Што я вам казаў, пан Манье? Чароўная і гераічная. Даведаўшыся, у якім цяжкім становішчы я апынуўся, яна згадзілася падзяліць са мной пакуты майго жыцця. Вас гэта здзіўляе? Ніколькі. Мы тут привыкли до всяких нечаканных перемен. И я рад за вас, пан Манье. Вы яшчэ такі малады, вельмі малады. Дык вось, калі вы нічога не маеце супраць, заўтра мы з миссис Кирби Шоу поедем адсюль. Значит, миссис Кирби Шоу таксама адмаўляецца ад... Ну, вядома. Зараз яна будзе ў вас і сама пацвердзіць. Віншую вас, мистер Манье. Віншую вас ад усяго сэрца. Дзякуй. Я шчаслівы. Застаецца уладзіць яшчэ адно пытанне, даволі далікатнае. Калі ласка. $300, якія я вам заплаціў. Гэта амаль усе мае грошы. Растлумачце, калі ласка. Цалкам і поўнасцю яны пераходзяць Танатосу. Ці я магу атрымаць назад некаторую суму, каб купіць білеты на дарогу? Мы люди сумленные, мистер Манье, и берем плату только за то, что зроблено нами реально. Завтра раніцай кассир подагулить ваш рахунок з разліку $20 у сутки за номер обслуговывания, и решта вам будет звернута без затрымки. Ваша спагада и великодушность. Ах, пан Берстекер, я не ведаю, як вам и дзякаваць. Ну, что, до ваших послуг, мистер Манье. До ваших послуг. Вы меня кликали, сеньор директор? Заходите, Саркони. Я вам потребен, сеньор директор? Так, вы мне потребны. Сёння ўночы пусціце газ у нумар 113. Так, гадзіны ў 2. Загадаеце, сеньор директор, спачатку даць сонны газ, а потым ужо смяротны? Думаю, что не трэба, ён будзе спаць моцна. На сёння ўсё. А завтра, як і дамовились, дзве дзяўчынкі з 17-го. Слухаю, сеньор директор. Ідзіце, Саркони. Можна? А, Клара. Заходь. Якраз я збіраўся тебе паклікаць. Твой клиент уже был у меня, папярэдзіў, што хоча выехаць. Ну, мне здаецца, што я заслуговую пахвалы, сэр Берстекер. Чистая работа, правда? І хуткая? Я гэта улічу. Хочешь выпить? З прыемнасцю. О, прошу. Дякую. Так. Значит, сёння ўночы яго, а? Так, сёння ўночы. А, бедный хлопчик. Такі романтичный, такі душевний.
Все яны душевныя. Жорсткі ты чалавек, Берстэкер. Ну. Як толькі ў іх абуджаецца смак да жыцця, так ты адпраўляеш іх на той свет. Жорсткі? Наадварот, у гэтым і ёсць сутнасць нашага гуманнага метаду. У небаракі былі сумненні рэлігійнага характару, і я іх супакоіў. Так, ну, завтра табе адпачынак. О, Господи, нарэшце. Так, а на послезавтра новое задание. Еще один финансист, на этот раз со Швеции. Со Швеции? Так, и май на увазе не вельмі молоды. А мне так спадабаўся гэты французик Жан Манье. Работу не выбираюсь. На, возьми свои $10. О, треть. И вось табе яшчэ 10 преміяльных. О, сэр Берстэкер. Дякую. И помни, послезавтра новое задание. Пока. Паважаныя слухачы, прагучаў радыёспектакль «Атэль Танатос Палац» паводле аповесці Андрэ Маруа. Аўтар інсцэніроўкі Анатоль Залеўскі, рэжысёр Марына Троіцкая. Ролі выконвалі Жак Манье, артыст Владимир Бузук, Берстэкер, артыст Абрам Новосельскі, Кірбі Шоу, народная артыстка Рэспублікі Беларусь Зінаіда Браварская, шафёр, артыст Іван Ліснеўскі, партье, артыст Владимир Багалюбскі. Запіс 1968 года.